У беларусаў ёсць нармальныя металісты, а ёсць металісты з вялікай літары Г, напрыклад, Godstower. І вось легенды беларускага металу вяртаюцца на сцэну. Нам вельмі важна сустрэцца з людзьмі, якія дагэтуль нас падтрымліваюць. У нашых краях іх не трэба прадстаўляць, калі ты не ведаеш, што такія хаставары, то альбо ты зусім не слухаеш метал, альбо не беларус. Яны зрабілі сваё імя яшчэ ў пачатку 90-х. Фольк-дум, цяжкі гук, гітара, што вы як дуда накупалі. І вось легенды беларускага металу вяртаюцца на сцэну. Навошта? Што чакаць на канцэртах? Расказвае чалавек, які параўноў сябе з тлушчавай авіабомбай. Праграма тое, што мы ігралі тыя ж трэкі, але мы спадзяемся, што ў нас будзе магчымасць адрэпетаваць некаторыя досыць рэдкія рэчы, якія мы не вельмі часта выконвалі на канцэртах. На мяжы мая і чэрвеня 3 канцэрты: Вільня, Варшава, Беласток. На разагрэве панкі «Всё крэйзі». І яшчэ ў кожным горадзе будзе свая спецпатрымка. У Вільні «Кашлат і Вог», у Варшаве «Торн» і ў Беластоку «Радвалот».